Зора засвяціла, зора засвяціла свету, звесяліла свету, звесяліла. Свету звесяліўся, свету звесяліўся, Хрыстус нарадзіўся, Хрыстус нарадзіўся. Людзі, паспяшайце, людзі, паспяшайце, Збаўцу прывітайце, Збаўцу прывітайце. Хрыста нараджэнне, Хрыста нараджэнне, людзям на збаўленне, людзям на збаўленне. Хрыста нараджэнне, людзям на збаўленне, людзям на збаўленне. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. З вамі. І з духам тваім. На пачатку і спрадвека Слова было Богам. Ён нарадзіўся як Збаўца свету. Перапросім Пана Бога за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, праз нараджэнне Твайго Сына для ўсіх народаў зазяла надзея жыцця вечнага. Дай, просім, каб штораз глыбей пазнаючы хвалу нашага Адкупіцеля, мы дайшлі да святла вечнага. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне першага паслання святога апостала Яна. Умілаваныя, мы любім Бога, бо Ён першы палюбіў нас. Калі б хто сказаў: «Я люблю Бога», а брата свайго ненавідзіць, ён ілгун. Бо той, хто не любіць брата свайго, якога бачыць, не можа любіць Бога, якога не бачыць. І мы маем ад Яго такую запаведзь, каб той, хто любіць Бога, любіў і брата свайго. Кожны, хто верыць, што Езус ёсць Месія, ад Бога народжаны, і кожны, хто любіць таго, хто нарадзіў, любіць і народжанага ад Яго. Па тым пазнаем, што мы любім дзяцей Божых, калі любім Бога і выконваем запаведзі Яго. Бо любоў да Бога ёсць у тым, каб мы выконвалі Ягоныя запаведзі, а запаведзі Яго не з'яўляюцца цяжкімі. Бо ўсё, што народжана ад Бога, перамагае свет. І гэтай перамогай, якая перамагла свет, ёсць наша вера. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану. Усе народы свету будуць служыць Пану. Усе народы свету будуць служыць Пану. Божа, дай суд Твой каралю і сыну караля Тваю справядлівасць. Няхай судзіць народ Твой справядліва і прыгнечаных Тваіх паводле права. Усе народы свету будуць служыць Пану. Ад крыўды і ўціску Ён выбавіць іхнія душы, і каштоўная будзе іх кроў у вачах Ягоных, і будуць маліцца за Яго няспынна, і кожны дзень будуць Яго благаславіць. Усе народы свету будуць служыць Пану. Імя Ягонае будзе трываць навекі, пакуль сонца свеціць, будзе трываць імя Ягонае. Благаслаўлёныя будуць у Ім усе плямёны, будуць славіць Яго ўсе народы. Усе народы свету будуць служыць Пану. Алілуя, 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 Алілуя. Пан намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час Езус вярнуўся ў моцы Духа ў Галілею, і разышліся чуткі пра Яго па ўсёй ваколіцы. Ён навучаў ва ўсіх сінагогах, і ўсе Яго славілі. І прыйшоў Ён у Назарэт, дзе быў выхаваны, і ўвайшоў паводле свайго звычаю ў дзень суботні ў сінагогу і ўстаў, каб чытаць. І падалі яму кнігу прарока Ісая. Ён, разгарнуўшы кнігу, трапіў на месца, дзе было напісана: «Дух Пана на мне, бо Ён намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным і сляпым вяртаць зрок, каб выпусціць спакутаваных на свабоду, каб абвясціць год ласкі Пана». І, закрыўшы кнігу, ён аддаў яе слузе і сеў. І вочы ўсіх у сінагозе былі скіраваныя на яго. І ён пачаў гаварыць ім: «Сёння споўніліся гэтыя словы Пісання, якія вы чулі». І ўсе сведчылі яму і здзіўляліся словам ласкі, якія выходзілі з вуснаў ягоных. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Браты і сёстры, кожны, хто верыць, што Езус ёсць Месія, ад Бога народжаны, і кожны, хто любіць таго, хто нарадзіў, любіць і нараджэння, і народжанага ад Яго. І апошні сказ сённяшняй Евангеліі: бо ўсё, што народжанае ад Бога, перамагае свет. І гэтай перамогай, якая перамагла свет, ёсць нашая вера. Вельмі часта задаем сабе пытанне, у які спосаб бароцца з якімісьці, не ведаю,. чарамі гэтага сучаснага свету, рознымі забабонамі, якія ёсць. Гэта ўсё ёсць адносна нашай веры. Як моцная наша вера, так моцна дзейнічаюць другія сферы сучаснага свету, злога свету, які ёсць, злога духа, які пробуе на розныя спосабы зманіць і маніць чалавека. Можна верыць у Бога, можна верыць аднолькава таксама і ў чорнага кота, што ён дарогу перабяжыць. Хтосьці скажа, чи збудзецца? Ну, конечно, збудзецца, як адно збудзецца, так і другое збудзецца. Але хтосьці будзе наракаць. Чаму? Тады чорны кот не перабег дарогу, чаму гэта зло альбо нешчасце сучаснага свету? Ну, не, бо я ў гэта веру. Бо на гэтым абапіраецца моя вера, браты і сёстры. Бо калі я веру, што мацнейшы Бог, то ніякі мне чорны, прабачце, такі смешны прыклад, то ніякі мне чорны кот не перашкодзіць дарогу перабяжыць. Бо я ведаю, што Бог мацнейшы, бо Ён стварыў сучасны свет. Але гэта залежыць ад мяне, ці я хачу гэта прыняць, гэтую веру. Ян, апостол, сёння на гэта звяртае увагу, якая ёсць вера, у што мы верым. І гэтая вера праяўляецца ў сённяшнім Евангеліі, калі Езус Хрыстос паўстаў, разгарнула кніга і напісана: трапіў. Не выбраў, там не было, што паводле там звычаю там чыталася гэты фрагмент тады, як мы маем літургію Слова Божага ў касцеле звязана, напрыклад, сёння 10 студзеня, 10 студзеня прыпісана адпаведнае Евангелія, адпаведнае чытанне, і добра, і мы сёння гэта чытаем, будзе 11 студзеня, будзем чытаць зусім другое, і так далей, і так далей. Кожны дзень у касцеле ён распісаны, бо кожная нядзеля маем год А, Б, С, ёсць так, у гэтым годзе паўтараецца, што 3 годы будзе, значыць, вот ізноў паўтараецца тая самая Евангелія, тыя самыя чытанні і так далей. Альбо маем свята, якія мы святкуем. Не, там такога не было. Напісана дакладна ў сённяшняй Евангеліі, што Езус Хрыстос разгарнуў і трапіў на месца, дзе было напісана. Трапіў на месца. Чаму? Гэта ёсць вера? Гэта ёсць вера. Гэта Слова Божае, чым не ёсць Езусам Хрыстом, які яго прачытаў, жыццём яго, Богам. А Бог сам прачытаў: «Дух Пана на мне, Дух Пана на мне. Бо Ён намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным, сляпым вяртаць зрок, каб выпусціць з пакут палонных на свабоду, каб абвясціць год ласкі Пана». Паглядзіце, якая, хтосьці расказаў, ну, саўпала, не саўпала, это ўсё і ёсць з'яўляецца Божым провідам, браты і сёстры. Мы часамі так гаворым, што ў нас штось там саўпала, альбо штось так здарылася. Гэта, ну, сашліся зоркі, хтось скажа, на небе, альбо тут усе камні зляцеліся, сталі ў радок, і нам ўсё ў жыцці пашло вельмі роўна, ўсё вельмі добра, усе справы. Не, браты і сёстры. Калі мы будзем верыць, што гэта дзякуючы зоркам, то мы будзем верыць у зоркі, не будзем верыць у гараскопы, будзем іх чытаць, бо сёння ідзі ў гараскопе, што там, когда, напрыклад, ты, хто такі, скарпіёну, што скарпіён такі там павінен быць, і сёння будзе шчасце, несчастье, начинать працу, не начинать працу, можа, лепей начать і не закончить, і так далее, і так далее. Можна в это верыць. І хтосьці будзе верыць, гэтым будзе жыць, скажа: «Вот на гэтым упираецца маё шчасце». Няма, браты і сёстры, у чалавека, который мае веру, якісьці прыпадкаў. Няма ні таго, што дзесьці так выйшла. Над усім чувае Бог. Але гэта залежыць, ці я в это веру. Так як сённяшняй Евангеліі, сённяшнім чытанні. І гэтай перамогай, якая перамагла свет, ёсць наша вера, наша вера, наша сумесная вера. Кожны мае сваю гэту веру. У што я веру, то я буду иметь, то я буду иметь. Паглядзім, што далей адбываецца. Езус Хрыстос, закрыўшы кнігу, аддаў слузе і сеў. Вочы ўсіх былі скіраваны ў сінагозе на яго. Ён пачаў гаварыць ім: «Сёння споўніліся гэтыя словы Пісання, якія вы пачулі». І усе сведчылі яму і здзіўляліся словам ласкі, якія выходзілі з вуснаў ягоных. Сведчылі і давалі сведчанне. Так сапраўды збыліся. Пака Езус Хрыстос не скажа, што споўніліся на мне, пака споўніліся на мне. Дзякуючы веры, слова Пісання спаўняецца на кожным з нас. Это лёгка было сказать, вот там здесь, а на мне, о, это уже штосьці. Это уже штосьці вельмі важное. Вот там здесь штось творыцца, нас гэта не інтарэсуе, не? Якісь несчастья нас не интересуют, да, несчастье, ну, можем поспрацаваць, але мы за хвілінку забудзем. Але калі гэтае самае несчастье заткне мяне, о, адразу сітуацыя змяняецца, і зоркі по-другому глядят на нас, і справы по-другому крутятся вокруг нас. Браты і сёстры, так это же адбываецца. І тут гэтыя словы, которые Ісус сёння, яны споўніліся, гаворыць, не толькі споўніліся на мне, ці сапраўды я веру, што справы Божыя, і справы, якія я сёння выконваю, гэта і ёсць справамі Божымі, якія спаўняюцца на мне, і дзякуючы ім я і павінен убачыць провід Божы, каб дайсці да святасці, да якой кожны з нас пакліканы. Амэн. Езус Хрыстус з'яўляецца нашым Богам, якога мы праслаўляем і якому з радасцю пакланяемся, таму з даверам звернемся ў малітвах. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб Езус быў святлом іх жыцця на шляху да нябеснай Айчыны. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за міжнародныя грамадскія арганізацыі, каб іх намаганні ў справе усталявання спакою і справядлівасці сустракалі зразуменне і падтрымку ўсіх людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за семінарыйныя і манаскія супольнасці, каб яны былі прадвесцем Божага валадарства на зямлі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за прапаведнікаў Божага Слова, каб у сваім служэнні яны не шукалі для сябе выгады і былі чулымі на дзеянне Духа Святога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы часцей чыталі Святое Пісанне і ўмелі знаходзіць там парады для вырашэння нашых жыццёвых праблемаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, просячы Божай міласэрнасці ва ўсіх тых інтэнцыях, якія былі прадстаўленыя. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, праз слова, з якімі Ты да нас звяртаешся, праз цела, якое мы можам спажываць, Ты дазваляеш нам удзельнічаць у Тваіх таямніцах, памнож у нас Тваю ласку праз Хрыста Пана нашага. Амэн. 68. Дзева святая, Сына калыхала, шчыра з любоўю, так яму спявала. Любенькі, любі, ты маё дзіцятка. Любенькі, любі, кветка немаўлятка. З неба анёлы на зямлю прыбудзьце, і супакою вестунамі будзьце. Любенькі, любі, Божа наша сонца. Любенькі, любі, валадар сонцы. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Прымі, ласкавы Ойча, гэтыя дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі прыняць Цябе самога ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, сёння Ты аб'явіў таямніцу нашага. збаўлення. Сёння Ты з'явіў нам святло народаў, Твайго Сына Езуса Хрыста. Калі Ён прыйшоў на зямлю як смяротны чалавек, Ты адарыў нас нанова удзелам у Яго вечнай славе. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню. І мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары праз Духа Твайго, каб яны сталіся для нас Целам і Крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амэн. Молімся. Сын Божы стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі, таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць: «Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, Але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. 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 Заспявалі песню, што і мы пяем. Слава на вышыне, слава на вышыне, і спакой на зямлі. Слава на вышыне, слава на вышыне, і спакой на зямлі. І з пакорай кланяліся ўсе яму, аддалі пашану Богу нашаму. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. Абвясціў анёл святы аб цудах там, невядомых на зямлі раней людзям. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава. Нясуць анёлы вінавату там для дзіцяці і Марыі з Юзафам. Слава на вышынях, слава на вышынях і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава на вышынях і спакой на зямлі. Молімся. Просім Цябе, усемагутны Божа, дай, каб моц прынятага сакрамэнту заўсёды падтрымлівала нас на шляху да неба праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Слава святейшего Отца, Святи Отца Небесный Брат, Ты, Боже, спаси нас, Божия, успаси нас, дай силу нам, один Тройцы, Богу святый, во века, во все веки, коли закончится нам вся земли, Царство свое прими. Амэн. Пане Езу Хрысце, прысутны сярод нас у Найсвяцейшым Сакраменце, мы збіраемся ў гэтай святыні і хочам пакланіцца сёння Божай міласэрнасці, поўнай безмежнай любові. Усведамляем сваю няўдзячнасць і зневажанне любові Тваёй. Хочам Цябе перапрасіць за нашы грахі, за грахі бязвер'я, за знішчэнне веры ў сэрцах дзяцей і моладзі, за пагарджэнне Тваімі запаведзямі ў нашым асабістым і грамадскім жыцці, за тое, што хоць і з'яднаныя мы з Табою праз святы хрост, але не імкнуліся, каб усё больш пазнаваць і любіць Цябе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За зневагі святароў, за неабавязковую працу ў нядзелі і святочныя дні, а таксама за марнаванне часу коштам святой імшы і нягоднае прыманне святой камуніі, за абыякавасць у адносінах да Цябе, Езу, прысутным у Найсвяцейшым Сакраменце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За развіццё сужэнстваў і непарушэнне сужэнскай вернасці, за забойства ненароджаных дзяцей, за грахі п'янства, амаральнасці, за кожны дрэнны прыклад, які мы далі нашым дзецям і бліжнім. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За марнаванне часу, несумленнасць у працы, за усялякую недобразычлівасць і абыякавасць да патрэбаў людзей, за ўсё, што супярэчыць Тваёй запаведзі любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За недахоп мужнасці ў вызнаванні Цябе і адказнасці за Твой касцёл, за тое, што ставілі зямныя каштоўнасці вышэй за Цябе, за абыякавасць бацькоў і дарослых да хрысціянскага выхавання дзяцей і моладзі, за тое, што не хапае нам адвагі сведчыць аб Табе заўсёды і ўсюды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да атхвані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь Міласэрны да нас і да ўсяго свету. За Яго балесныя мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. За Яго балесныя мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. За Яго балесныя мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. За Яго балесныя мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. За Яго балесныя мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. святы Ян Павел II, Маліся за нас. благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапочка, Маліся за нас. благаслаўлёны ксёндз Браніслаў Маркевіч. Маліся за нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы, барані. Храні нас, Божа, ад грахоўнай і неспадзяванай смерці. Сцеражы нас, Божа, мы грэшныя, Цябе, Божа, просім, выслухай нас, Божа, таямніцу сакрамэнта, усваляй шчыра ўсе, прасіць здароўе. Божа, новы запавет, што нам розум не тлумачыць, Святое прынясе, Богу вечнаму Тройцы, праслаўлены і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад Іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Пане Божа, мы з верай вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся дзеля нас з Дзевы Марыі і быў замучаны на крыжы, прысутнічае ў Найсвяцейшым Сакраманце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Заўсёды вам панёты. Зелены, прославлены, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлены, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды.